Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы працягваем размаўляць пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Да сённяшняга эпізода ёсць два цікавых факты. У першым эпізодзе мы таксама размаўлялі пра паланечку, і вось праз 50 эпізодаў зноў вяртаемся да гэтых мясцін, але праз іншую прызму. А другое, гэта тое, што агулам ад самага пачатку падкаста існавала ідэя паразмаўляць з людзьмі, якія жылі побач са спадчынай. Па тыпу дзялілі плот альбо праз дарогу ды насупраць жылі. Чаму цікава, бо калі табе нешта мазоліць вочы кожны дзень, то яно можа ўспрымацца своеасабліва. А калі жывеш побач з чымсьці унікальным, то каштоўнасць можна ўвогуле не заўважаць. Так, для адных руіны могуць быць дзіцячай пляцоўкай, для іншых гэта смецце, якое трэба знесці, а камусьці самае, што ні на ёсць спадчына. Дык вось з гэтай нагоды мы паразмаўлялі з Кацярынай Казловай і паразмаўлялі пра тое, як суседства з палацам паўплывала на яе жыццё. А паўплывала яно значна. І інтарэсы, і адукацыя, і праца. Каця падзеліцца досведам працы па аднаўленні палаца ў Паланечцы, як людзі не ідуць на кантакт, хаваючы фотаздымкі з архіваў, дамашніх архіваў, канешне, ды што хацелася б зрабіць з Паланечкай праз цяперашнюю актыўнасць. Будзе цікава, таму сядайце больш зручна і вандруем. Справа тым, што маё дзяцінства пачалося, напэўна, у той перыяд, калі там яшчэ працавала школа. І я памятаю, што яшчэ, калі я была вельмі малая, мы адводзілі маю сястру туды, у гэты палац, у першы клас. І таму ніхто пра тое, што гэта нейкі панскі палац ці штосьці такое, яшчэ асобна мне не распавядаў, не казаў, таму што гэта ўспрымалася проста як школа. І калі нават школу зачынілі, гэта заўсёды была некая пэўная старая школа. І так і ўсе паўсюль называлі. Там, на той старой школе. Старая школа. Было заўсёды вельмі цікава, калі там ужо дзверы былі адчыненыя, і, разумееш, само збудаванне так цікава стаіць, калі там пэўны час так падае святло, ці штосьці там асвячаецца не так. І заўсёды такое цікавае пытанне, што гэта за містычная такая мясціна, і чаму яна такая не такая, як усе, такая велізарная. Вось. І, канешне, на пэўных падставах фантазія ўжо пачынала бураваць так, але дакладна, напэўна, мы задаваліся пытаннем, хто тут жыў. Можа, была я дзесьці ў 4 класе, таму што нас заўсёды ганялі па восені туды грэбсці лісце. Я памятаю, што з настаўніцамі мы там грабем, і хтосьці там жылі калісьці радзівілы. І я, можа, там упершыню толькі пачула гэтую фамілію, так, і такая радзівілы, якісь там нейкі пэўны князь жыў, і вось хто такія радзівілы, што там было, і вось некую містыку дадавалі крок за крокам, так? І вось ужо тады ўзнікалі нейкія пэўныя думкі. Але нават у час, калі школа ўжо закрылася, і ў маім дзяцінстве гэта заўсёды быў такі пункт, дзе сустракаліся ўсе, проста ўся моладзь. Ад малога да вялікага, таму што за школай у нас там была пляцоўка, а вось мой жа дом насупраць гэтага палаца атрымоўваецца, і там заўсёды віруе жыццё. Я проста помню, у дзяцінстве я ненавідзела матацыклы, таму што ўся моладзь у вёсцы летам прыязджае на матацыклы ганяць, і яны ўсе едуць у гэтую школу. Я іх ненавідзела проста, таму што маё акенца было якраз-такі выглядала насупраць палаца, а мама любіла, ведаеш, адкрываць вокны на ноч, каб мы са свежым паветрам спалі. І яны ўсю ноч там віруюць проста. А за школай ўжо была спартыўная пляцоўка, і там часта моладзь таксама збіралася, таму гэта быў такім эпіцэнтрам. Зараз, на жаль, такога не існуе, там нейкіх пэўных іншых мясцінах збіраюцца, так?
але вось на той час гэта заўсёды было цікава. Цікава таму, што гэта нешта старое, некае містычнае, нешта дзесьці там можна палазіць, пабегаць, ну і таму, што туды ўсе імкнуцца, так, там усе збіраюцца. Не ў палац, дык побач. А вось школа там была, ну, па сутнасці, яна там пераехала ў іншае месца, я так разумею. Пытанне ўвогуле да самой сістэмы адукацыі. Калі ты хадзіла ў школу, ў паланежцы, былі нейкія, не ведаю, урокі, ці нейкія там мерапрыемствы, ці нейкія такія вось адукацыйныя моманты, каб патлумачыць, што за паланечка ўвогуле такая за вёска, што гэта за палац, дзе тут людзі ўвогуле жылі, дзе працавалі і хто тут увогуле гэтым усім валодаў. Так, гэта ўсё было, і гэта ўсё было дзякуючы маёй класнай кіраўніцы. Яна вяла гурток «Ведай свой край», і гэта было нешта фантастычнае. Вось гэта мой 5 клас. Яна была настаўніцай беларускай мовы і літаратуры. І яна завяла нас усіх на свой гурток «Знай свой край». І там я лічу, што пачалося ўсё. Пачаўся мой рост як гісторыка, як краязнаўцы, таму што яна праводзіла з намі велізарную частку часу. Яна навучыла нас калядаваць, рабіла з намі вельмі файныя штукі і вучыла і расказвала, што такое ўвогуле паланэчка і чаму яна вось такая унікальная. Зараз ёй за 70 гадоў. На жаль, яна ўжо не так выходзіць з дому, але яна дагэтуль працягвае проста займацца краязнаўствам і казала, што піша кніжку, вось, і дагэтуль збірае інфармацыю як можа. І яна казала, што гэта тое, што ёй дапамагае жыць. А вось лекцыі гэтай выглядалі якім чынам. Калісьці яна вяла таксама гэты гурток, але я так разумею, што з папярэднімі вучнямі яны хадзілі, збіралі інфармацыю па вёсцы. І вось яна ўжо запісвала разам з гэтымі дзецьмі нейкія абрады, нейкія цікавыя словы. Гэта на графіі ўсё. І я памятаю гэту велізарную папку проста з вельмі файнымі такімі нейкімі рысункамі, што яны там самі малявалі. І запісныя вось гэтыя там вершы, спевы, нейкія цікавыя традыцыі, так, хто запісваў, што запісваў. Вось. І мы потым ужо, як малыя, яшчэ нічога не разумелі, мы павінны былі дакладна, я памятаю, як зараз я казала, дакладна, кропачка ў кропачку перапісаць усё з гэтай папкі. І нават калі ёсць тут памылка, яе не перадрукоўваць, пішам так. І мы там, памятаю, сядзім, там ужо там 5 ці 6 урок, галодныя, халодныя, на інфарматыцы, але мы ў гэтых камп'ютарах сядзім і перапісваем гэта ўсё. Вось. І я памятаю, што мы там все загаладнелі нешта, і ўжо там Валентина Владимировна, можна мы пойдзем? Ну, ідзіце, а яна працягвае сядзець і ўпісваць. Ну, насамрэч, там розныя заняткі былі, а вось яна першая, хто распавядаў і, напэўна, больш зацікаўленая ў гэтым была асоба. Таму што, напрыклад, гісторыка нашага не было такой зацікаўленасці, а вось яна найбольш зацікаўленая была ў гэтай гісторыі. А вось гэтыя ўсе нататкі, ну, тое, што было сабрана па вёсцы, гісторыі розныя, гэта ўсё зараз недзе захоўваецца? У яе, так, у яе. Яна казала, ну, такая серая, вельмі велізарная такая папка, таксама дадатковая, там уся гісторыя, там усе дакументы, там за наш час ёсць. Яна казала, што як памру, нікому не аддам, ні дачцы, ні ўнучцы, аддам, Каця, табе. Ім гэта ўсё не патрэбна, я аддам гэта ўсё табе. Дакладна. А ў нейкім лічбавым фармаце гэта існуе ці не? У пэўным варыянце так. Я думаю, што яна перадрукавала, таму што яна планавала гэта зрабіць і рабіла паціху, і нешта новае дадавалася. Але так, гэта у пэўным варыянце ёсць і ў мяне, таму што ў яе там вельмі шмат такіх варыянтаў, ведаеш, з нейкіх кніг, артыкулы пэўныя, вось такога, што можна знайсці ў інтэрнэце, і, в прынцыпе, што я ў свой час дадала ўжо ў дыпломную працу. Таму ў пэўным варыянце так. Я думаю, што так. А ўсё тое, што ўвогуле знайшлося да гэтага, яно неяк сабрана ўсё ў нейкую такую адзіную тэчку, не ведаю, там,
як мінімум у цябе альбо у сеціве-то я гэтага пакуль не бачу. Не-не-не, у сеціве не будзе, таму што там толькі столькі ўсяго рознага, таму што штосьці датычыцца наконт скарбаў, штосьці датычыцца наконт архітэктуры, што-то датычыцца наконт уладальнікаў. І як бы гэта ўсё размясціць было дастаткова цяжка. Я чаго пытаюся, бо калі нехта вось паслухае, што звесткі ёсць, але іх недастаткова, магчыма, ёсць яшчэ нейкія звесткі там і пра паланежку, і пра іх уладальнікаў, там сам будынак і так далей. Гэта інфармацыя ў галаве зафіксуецца, чалавек будзе сядзець недзе ў архівах, натыкаецца, і тут пытанне: а ці ёсць гэта ўжо, ці вядома гэта ўжо, ці патрэбна гэтым падзяліцца. Вось як вырашыць гэтую праблему, каб разумець, што ўвогуле знойдзена, а што новае? Заўсёды пісаць мне. Мне так пішуць, мне так людзі пішуць, праўда. Адзін калега мой заўсёды там скідвае спасылкі мне, таму што ён таксама цікавіцца гісторыяй, скідвае мне, сядзіць дзесьці і пачынае: так, ты гэта бачыла? Я кажу: так. Гэта бачыла? Так. Вось, а гэта, можа быць, не бачыла. Вось, і пачынаем ужо дзесьці там дзяліцца інфармацыяй, таму што цікава не толькі паланэчка, а ваколіцы, так. І якраз у гісторыі ваколіц можна штосьці знайсці якраз такі цікавае пра паланэчку і там пра нешта іншае. Узгадвалі ўжо архівы. Амаль колькі там 3-4 гады таму пачалася актыўная медыйная праца з праектам. То бок пра паланежку пачалі зашмат пісаць і гаварыць. І тут пытанне супрацы беларускіх архіваў, у прыватнасці нацыянальнага гістарычнага архіва, і вось гэтай медыйнай працы. Я мяркую, што ў нацыянальным гістарычным архіве штосьці ёсць па паланежцы. Фонд 694 не такі ўжо і напоўнены аказалася. Я мяркую, што не толькі на 694 фондзе, для тых, хто не разумее, гэта фонд Радзівілаў. Ёсць розныя там і адміністрацыйныя справы, і крымінальныя справы, якія там заводзіліся. І гэта часткова магло неяк быць датычна і паланежкі, і навакольных вёсак, і мабыць, штосьці можна праз гэта выцягнуць некую інфармацыю. Як ужо ты казала, што ёсць недахоп у фотаздымках. Тут жа ідзе фотаздымкі, там і розная планіроўка, там разуменне інтэр'ераў і гэтак далей. Пытанне вось супрацы з гістарычным архівам. Ці не ведаеш ты, ці былі спробы скантактавацца з гістарычным архівам, каб яны на хвалі гэтай медыйнасці дапамаглі? Альбо ці не было ініцыятывы з боку архіва прыяднацца да агульнай нейкай такой талакі, і вы там збіраеце, не ведаю, там смецце, будаўнікі робяць сваю справу, а мы таксама далучымся і хочам падтрымаць гэтую агульную справу? Не, прапанова дакладна ад гістарычнага архіва такога не было. Вось, і паколькі ад пачатку праекту я была менеджерам там, і, шчыра кажучы, не хапала трошачкі часу і мне на даследаванне ў гэтым плане, але спробы былі праз знаёмых дазнацца, і мне казалі, што таксама не вельмі шмат інфармацыі. Мы шукалі планіроўку, і праз знаёмых, я памятаю, там шукалі, таму што мы звязваліся з архітэктарамі, нам патрэбны былі пэўныя дакументы для праектавання. Вось, я памятаю, што нічога такога не знаходзілася. Таму што з намі працавалі тыя архітэктары, якія павінны былі займацца рэстаўрацыяй палаца яшчэ ў 90-х, то бок яны гэты аб'екты добра ведалі. І было вельмі складана. То бок ініцыятывы некай, пэўна, ад гістарычнага архіва не было. Вось, і мы так, паколькі праект быў вельмі велізарны, вельмі медыйны, таксама шкада, але часу таксама не вельмі і хапала на гэта. Але памятаю, што ў Гродны падаваліся, у Берасці толькі некую пэўную мапу знайшлі. І ведаеш, што і адзін чалавек мне перадаў адну мапу, але перадаў мапу маёнтка ўсяго, так, паланэчка, так, то бок усёй гэтай мясцовасці, там з фальваркам, з уладаннямі. Вось даведаўся, што ёсць такі праект, што займаюцца людзі, і ён сказаў, што вось я знайшоў неяк, таму што там шукаў інфармацыю ў Вільні,
і радзівілы бралі знайшоў інфармацыю ў віленскім банку, тому што радзівілы бралі крэдыт на будаванне спіртзаводу. Яны заклалі гэтыя землі пад крэдыт на спіртзавоз. Ну цікавы насамрэч кейс, бо гэта сведчанне таго, што не зусім відавочных месцах можа ляжаць нешта. Не абавязкова гэта будзе фонд радзівілаў, а гэта увогуле нейкія там банкаўскія справы, і там будзе нешта цікавае, што ўвогуле там яно мусіла быць там па справе, але яно мае некую краязнаўчую каштоўнасць. У 2020 годзе у палаца юрыдычна з'яўляюцца новыя ўладары, і вось пытанне, як ты даведалася пра гэтую навіну і якія эмоцыі былі, калі ты даведалася, што палац набылі? Ведаеш, нейтральныя. Даведалася выпадкова, можа, ад бацькоў сказалі, што купілі. Нейтральна, таму што гэта не першы досвед. Я працавала ва ўладальнікаў паланычкі, то бок палаца яшчэ ў 2014 годзе. Нейкія былі спробы потым зноў купіць і зноў купіць. Канешне, калі там першы раз набылі, мяне пазвалі яшчэ туды працаваць. Гэта была мая адпрацоўка першы год. Гэта было нешта фантастычнае для мяне. Для мяне, мне 18 гадоў, я дзіцё яшчэ, і збываецца моя мара. Я планую займацца рэстаўрацыяй. А зараз, вось у 2020 годзе, неяк спакойна. То бок паглядзім, што будзе, да будзе. Будзе ці не будзе. Вось, то бок нейкіх такіх уражанняў не было. Тым больш, што яны там прыехалі ў 2020 годзе, можа 21-м, на пачатку 21-го года мы толькі пазнаёміліся. Вось, а там дзесьці у студзені ведалі ды ведалі. Далей твае стасункі былі ў якой якасці? У якасці валанцёра? Ад самага пачатку да кастрычніка менеджер. А чыёй гэта была ініцыятыва? Тваёй прапанаваць? Іх. Зразумела. То бок усе тыя валанцёрскія суботнікі, гэта тое, што было арганізавана табою. Як табе ўвогуле была гэтая менеджерская праца? Цяжка, таму што адзін. Ведаеш, не тое, што самотна, таму што менеджер праекту гэта не толькі суботнікі. Менеджер праекта гэта было і вядзенне сацыяльных сетак, гэта нейкія гістарычныя пэўныя моманты, гэта налажванне азносінаў паміж там людзьмі, гэта праца за архітэктарамі, таму што на пэўны час яны патрабавалі цябе ўсю. Так, дзе што ляжыць, дзе што ёсць, выкладвай усе фотаздымкі, выкладвай усе карты. Гэта праца з рэйспалкомам, з міністэрствам культуры, можа, не, потому што там перадаваліся нейкія пэўныя... Не скажу, што гэта цяжка, але гэта нейкая пэўная адказнасць, таму што трэба паказаць, што ты зрабіў, што ты не зрабіў, так, на якім мы зараз этапе знаходзімся. І ўсё ж такі гэта гісторыка-культурная каштоўнасць, якая нясе за сабой пэўную адказнасць, так? Таму што трэба глядзець, дзе што, ў якім стане, дзе што можна зрабіць, таму што калі ты маеш такі будынак, так, і яшчэ не распачалася праектная дакументацыя, нічога такога, ты там увогуле убіць цвік ты не можаш у сценку, так, там нічога ўвогуле рабіць нельга. Таму з архітэктарамі вельмі шмат працы было, таму што яны патрабавалі шмат увагі там пэўным рэчам. Вось некае такое. Хтосьці прыязджае на даследаванні, там архітэктар прыязджаў на абследаванне будынка, з імі правадзіла час, таму што усе мужчыны прыехалі, і не той, каб я іх агіда некая пэўная на них ці штосьці абразіць хачу, але ніхто не ведае будынка, так? З практычнага пункту гледжання. Трэба правесці, паказаць, дзе можна прайсці, дзе нельга прайсці, дзе, што, як працуе, дзе там падземныя тыя хады былі, і штосьці падобнага плана. Атрымоўваецца, што ў 21-м годзе дзесьці ў пачатку, так, ты становішся менеджерам, а напрыканцы года супрацоўніцтва скончваецца. І скончваецца яно на
такой досыць гучнай акцыі. Мяняю каву на палац. Так. Досыць гучна было, калі я не бутаю паспяхова, але ёсць невідавочнае дзеянне твой сыход. А можаш крышачку дэталей дадаць? Сітуацыя склалася вельмі такім цяжкім чынам, таму што за той час, які я вяла гэты праект, збіралася вельмі шмат стомленасці, таму што гэта медыйнасць, па-першае, гэта па-другое, вядзенне сацыяльных сетак заўсёды, гэта збор людзей. Пэўным часам збор дасягаў 50 чалавек, а гэта ўсё арганізоўваць трэба. Я прыходзіла з гэтай талакі проста. Мне патрэбна было 2-3 дні, каб проста адысці, таму што вакол заўсёды шмат людзей. А гэта і трэба арганізаваць нейкую пэўную тэхніку і ежу, і каб людзі задаволеныя былі, і каб усе задаволеныя былі, і каб з палацам усё добра было. І акрамя гэтага яшчэ падчас гэтай талакі трэба было праводзіць экскурсіі, так? Так сталася, што я пайшла ў адпачынак у кастрычніку. Мне тады ўсё ж такі ўсё роўна прыйшлося выйсці на працу, таму што прыехала Акадэмія навук у Паланэчку, яны даследавалі, што засталося з арыгінальных дрэваў, і мы планавалі спецыяльны праект па засадке французскага саду, таму што дзяўчаткі задарма спраектавалі нам французскі сад, так прыкладна хаця бы, а батанічны сад нам дапамог у гэтай справе. Мы дамовіліся на тым, што там мы спраектуем яго афіцыйна з пункту гледжання, якія дрэвы нам патрэбныя, так? Яны прапануюць нам, што ў іх ёсць. Мы ствараем сайт, дзе яны там, кожны можа купіць там некае пэўнае дрэўца, якога нам не хапае, так? Ну і вось мы там потым высаджваем, і там, напрыклад, калі чалавека выкупляе, пакідаецца нейкія пэўныя дадзеныя, так? І мы там садзім з таблічкай, што вось гэтае дрэва купіў нам той, пасадзіў той. Вось, і мы збіраліся з імі, абмяркоўвалі гэту тэму, яны былі захапленні ад Паланэчкі, але я не вытрымала, таму што я прыйшла з адпачынку і даведалася, што, аказваецца, у нас не закрыты умова з архітэктарам грыць дакумент. Па дакументу трэба было заплаціць 15 000 беларускіх рублёў. І мне тэлефануе мой шэф і кажа, што трэба сабраць 15 000 беларускіх рублёў за 4 дні. І я спытала, якім чынам, і ён сказаў, любым. І тады я разумела, што гэта ўжо канец. Як я зараз буду збіраць гэты 15 000? На маё такое пытанне было дадзены такі адповедь, што людзі ж на Буцалу збіралі. Я такая думаю сабе, дзе Буцал, а дзе Паланэчка? Я сама ў пілігрымку ў Буцалу хадзіла, я разумею, безумоўна, важнасць гэтага месца. Люблю Паланэчку, але Буцала і Паланэчка тут проста неба і зямля. Я б, канешне, калі б мне былі апошнія грошы, разумею, што Паланэчка Паланэчкай, але Буцала там святое. Вось. І сказаў, што все ходзяць на каву, няхай скідваецца, на Буцала атрымалася, у нас атрымаецца. І я проста памятаю гэты пост са слязамі на вачах. Ось тут я пісала так. Мы вас усіх кахаем. Я вельмі любіла людзей, якія даядналіся да праекту, якія былі з намі, але я разумею, што проста ўсё, гэта канец. І, карацей кажучы, пішу гэты пост, а там досыць медыйны ўжо праект быў, гучаў паўсюль, і я не ведаю, што здарылася, гэта ўсё падхватваюць людзі. І мне проста на наступны дзень, у той дзень, не помню, што, па-мойму, і не тэлефон, 1-2 разы нешта ўдакладніў шэф, што трэба зрабіць, і больш не тэлефанаваў. Але на наступны дзень мне сказалі, што ты зрабіла, там просто зрываецца рахунак, там кожныя 2-3 хвіліны падаюць грошы, там за першыя суткі там парадкам 3000 беларускіх рублёў дакладна было. Там бухгалтер не паспявала просто атрымоўваць гэтыя рахункі, там паведамленні ішлі. Вось, у меня просто там дэпрэсія пачалася.
І мне шэф кажа, што нам патрэбна медыйнасць, выходзь тварам. А я разумею, што калі я выйду тварам зараз, то падумаць, што там дзесьці у меня дуло пісталета стаіць, і мне ўжо заставілі проста сюды прыйсці і сказаць, што все так файна, все так круто. Я разумею, што я не буду абманваць людзей, таму што мне все просто бачна па твару. А ў мне яны заплаканыя гэтыя вочы. Я кажу, што не, я не выйду. Таму што я разумею, што калі я зараз выйду, да мяне проста прыйдуць. Ну, па тыпу, ніхто ж не ведае, хто ўладальнік паланэчкі, так? Там палова людзей думалі, што ўвогуле гэта я купіла. І дагэтуль нехта прыязджае, гэта ж вы купілі, так? Памятаюць па сацыяльным сеткам. Я кажу, не, гэта не я, ну, гэта не мае ўладанне ні якім разе. Вось. І я сказала, што я не буду выходзіць, таму што ну, мне няма маральных сіл. Я баялася за сваю за сябе проста. Як я гэта ў вёсцы выйду зараз, так, я буду збіраць гэтыя грошы, а як я ў вёсцы выйду, мне потым праз год скажуць, дзе ты грошы дзела? Ну, як я буду перад людзьмі выходзіць тварам? Я сказала, што я не выйду, і шэф тады спытаў, замену шукаем? І я сказала, што так, шукаем. І вось на трэці дзень гэтай акцыі я ўжо пазваніла, сказала, што не, я выходжу з праекта. Наступны дзень была ўжо працоўная кніжка ў мяне на руках, а ўвечары наступны, гэта падтрымоўваецца 5-й дзень, субота, і мне ўжо сказалі, што на рахунку 19 000 беларускіх рублёў. Дзякуй, што слухаеце гэты эпізод, і зараз самы час нагадаць, што падтрымаць тое, што робіць праект Вандра, можна праз Patreon, Boosty, PayPal альбо пераводам на рэвалюцыі Альфа-банк. Усе спасылкі ёсць на сайце праекта, у інстаграме, а таксама ў апісанні да гэтага эпізода. Дзякуючы вашай падтрымцы з'яўляецца матывацыя працягваць працу. Жывучы там недалёка, насупраць палаца, ёсць разуменне ўвогуле, калі скончыліся фізічна працы, калі вось апошні раз нешта рабілася, альбо гэтай працы ідуць самі па сабе? Ну, як бы мае бацькі даглядаюць пэўным чынам за палацам, так? То бок, што гэта можна? Пакасіць траву, пагрэбсці штосьці, да ўсё. Але фізічна, ну, можа, у палацы самім, можа, ў 21 годзе і скончыліся фактычна, таму што там потым у 22 годзе там не талака праводзілася, там купаля праводзілася. Ну, то бок такіх пэўных прац як бы ў 22 годзе ўжо не было. Напэўна, наша апошняя талака была напрыканцы там у кастрычніку, на пачатку кастрычніка. А там потым некі 2-3 мерапрыемствы было, і то гэта не з палацам, не з працай дакладна звязана. Дзейнасці зараз ніякай няма, ну, яе не відно, публічнай дзейнасці дакладна няма. А якімі ты бачыш увогуле перспектывы тады палаца? Маю надзею на суд. Нешта такое павінна здарыцца, што завіруе зноў жыццё. Ну, мне вельмі шмат кажуць, што вёскі нашы выміраюць, і няма шансу, што штосьці вернецца сюды. Вось, але я бачу іншыя нейкія карцінкі свайго жыцця, таму што шмат камунікую з людзьмі з Мінску і разумею, што шмат моладзі хоча вяртацца ў вёску, таму што стамілася ад горада. І бачу, што не, яшчэ не канец. А наконт палаца, маё такое вельмі трэзвае уяўленне, што з ім дасць рады толькі дзяржава. Людзі не дадуць рады. Зашмат грошай, зашмат патрабаванняў. З аднаго пункту гледжання гэтыя патрабавання маюць месца быць, так? Але рэстаўрацыя, як паказаў досвед, гэта заўсёды укладванне велізарных проста грошай. У мінулым месяцы сустракаю, што з'яўляецца ў інстаграме аккаунт пра гісторыю паланечкі. І ёсць думка, што гэта ідэя з'явілася у цябе не зненацку. То бок яна неяк выношвалася. Можаш падзяліцца хадой думак? Ну, што ўвогуле у цябе ў галаве адбывалася, якія трансфармацыі праходзілі перад стварэннем гэтага аккаунта, і ўвогуле якая мэта стаіць за гэтым? Ну, насамрэч, думка такая была
так недзе побач хадзіла са мной яшчэ, калі я сышла з праекту. Вельмі шмат хто цікавіўся маімі менавіта экскурсіямі, цікавіліся, значыцца, гісторыяй палаца, але я час ад часу падкідвала гэту ідэю, не падкідвала, а застаўляла гэту ідэю для свайго профілю на Інстаграме і думала, што асобна некую пэўную старонку заводзіць не буду. У мяне ёсць свой блог, я там пра ўсё расказваю, там такі поўны лайфстайл, так, і таму калі я гэта таксама пра паланэчку праводзіла, то там буду распавядаць. Там пэўна часам распавядала нешта цікавае такое. Вельмі часта размаўляла з людзьмі, бо там нехта ўвогуле там каля майго дому паркуецца ці штосьці такое. Вось, а потым нейкія пэўныя абставіны, таксама асабістыя ўнутры, далі мне падставу думаць, што гэта ўсё ўвогуле не маё. І я на пэўны час там ўвогуле перастала пра гэта ўсё пісаць. І так, напэўна, адпачывала 22 год, 23 год, час ад часу пачынала штосьці пісаць, а потым закідвала. Вось, а потым нейкія пэўна таксама абставіны, людзі узнікалі зноў і давалі мне вось гэту харчаванне некае пэўнае для майго розуму, што трэба нешта рабіць. Нейкія роздумы такія ўзнікалі, нешта штосьці такое трэба рабіць. Вельмі цікава было, што калісьці ў паланэчцы там пад палац часта праходжуся вечары, так, ці так увогуле. Пад'язджаюць людзі, там пытаюць, што ды як. Вось, а бываюць, пад'язджаюць людзі, якія насамрэч шукаюць гісторыю сваіх бацькоў. Так, і вось я помню, што там пару тыдняў таму пад'ехалі две такія паненкі і пачалі шукаць інфармацыю проста пра бацьку. Нічога асабліва пра сябе не расказвалі, не ведалі, што ён там жыў у паланэчцы. Я ёй расказала, што вось тут была старая школа, напэўна, дзе ён вучыўся, там паказала, расказала штосьці. Перавяла да суседкі, якая помніць абсалютна ўсіх. Яна не помніць, што учора з'ела, што сёння з раніцы было, але што было там у 39-м якім-небудзь ці пасля вайны, хто дзе жыў, хто з якой нагой хадзіў, усіх вспомніць. Проста гэта памяць некая фенаменальная. І я адвяла да суседкі сваёй, і ўспомнілі, яны былі такія шчаслівыя, так. Сказалі, што вось мы там з дакументамі яшчэ прыедзем абавязкова, вернемся, вось вельмі хочам дазнацца гісторыю сваіх бацькоў. А трэба сказаць, што паланэчка такая велізарная вёска раней была, так, і звязана з ёю шмат лёсаў, так, людзей. І я разумею, што вось некія пэўныя маі спатканні з людзьмі, яны не проста пра спатканне, яны пра сувязь, так, сувязь пакаленняў, сувязь часу, сувязь магчымасцяў, так. І людзі могуць пэўным чынам праз мяне, так, таксама знаходзіць нешта новае пра сваю спадчыну. І я тады думаю, канешне, вельмі раней такія балючыя думкі пра палац былі і пра ўсё, што адбывалася ў маім жыцці, што мне там поўнасцю пераход у іншую сферу жыцця, што асабліва не займаюся гэтым усім. Так, і падумала, што можа там не трэба, можа там у мне там штосьці не атрымалася. Вось, а потым я падумала, што жыццё ідзе зараз, і калі падабаецца, то проста падабаецца, рабі ды і ўсё. І вось я падумала, што гісторыя маёй вёскі, яна мусіць быць не толькі на маіх словах і тут, у вёсцы непасрэдна. Яна павінна быць значна на большай прасторы, таму што людзі, калі нават была яшчэ на праекце, пісалі мне, што моя мама там вучылася, ці мой тата там вучыўся. Яны распавядалі вельмі шмат цікавых гісторый. Я разумею, што зараз гэтага прастранства проста няма, куды людзям прыходзіць і узгадваць нешта пра сваё роднае. Ці хтосьці там далёка паехаў, так, яны проста могуць прыйсці. Я разумею, што я ж не буду не толькі пра гісторыю палаца, так, а пра нешта большае, што людзі могуць і зайсці і проста паглядзець на сваё роднае. Я лічу, што ўвогуле там у кожнай вёскі зараз мусіць быць такая свая інтэрнэт-старонка, куды родныя могуць зайсці, паглядзець і такую злавіць ностальгію. Вось, і я падумала, што нягледзячы на ўсе мае меркаванні і думкі, няхай гэтая старонка будзе для майго задавальнення,
і для шчасця іншых людзей, куды яны могуць выпадкова прыйсці і ўзгадаць, што там жа ж была вось моя мама вучылася, так, ці там нейкім чынам пэўным звязаны лёс з паланэчкай, так. Ну і таксама гэта спосаб яшчэ знайсці інфармацыю, таму што людзі там бачаць, што хтосьці займаецца гісторыяй гэтага. Яны табе проста літаральна могуць у Інстаграм такіх фактаў цікавых падкінуць, так, што проста афігеваеш, шчыра кажучы. А ёсць нейкі ўвогуле план па развіццю гэтай ідэі? Ты ўзгадала словаспалучэнне інтэрнэт-старонка, бо, мабыць, гэта мусіць быць не інстаграм-аккаунт, а соцсеткі яны для прасоўвання, а уся інфармацыя, усе матэрыялы, мабыць, яны мусіць захоўвацца дзесьці ў іншым месцы. Ну, наконт прям інтэрнэт-старонкі, можа, і не задумвалася, а наконт плану, шчыра кажучы, пакуль велізарнага такога няма, але ўсё ж такі ёсць план паказаць, што вось моя мясцовасць гэта не проста месца, дзе стаіць палац, так, і дзе зараз па тыпу ўсё развальваецца, так, што гэта значна больш, чым мы думаем. Зразумеў. Каця, ты ўзгадвала ўжо нейкіх людзей, якія прыязджалі ў паланечку, шукалі там бацьку. Ну, то бок гэта такія вось стасункі з людзьмі, якія вось знаходзяцца вось у вёсцы, у паланечцы. Ёсць яшчэ адзін кейс. У праекце Веха у пачатку гэтага года, увесну, публікаваліся здымкі з подпісамі, што гэта баранавіцкі вакзал, а ты ім пішаш, што гэта не баранавіцкі вакзал, гэта паланечка. І гэтых здымкаў раней, я так мяркую, ты не сустракала. І вось пытанне, што было ў галаве, калі ты пабачыла гэтыя здымкі? Ну, я проста, я падпісана была на іх, і я такая лістаю Інстаграм і такая бачу, што гэта такое. Ну, типа, нешта знаёмае, дзе ты была тут. Я потым вяртаю, гляджу, баранавіцкі вакзал, і такая, ну, сэнсе баранавіцкі вакзал. Ну, по тыпу, мой куток, я там калені біла, які баранавіцкі вакзал. У мяне проста шок. А шок быў яшчэ далей. Мне прыйшло такое вельмі моцнае сэнсаванне. Я ведаю, як людзі займаліся рэстаўрацыяй пасля вайны. Ну, ведаю вельмі шмат гісторый, і, напэўна, я з гэтым расла. Можа, не разумею гэта, але гэта гісторыя чуліся, напэўна, калі я была занадта малая, таму што у нас дом, дзе мы жывем, ён падзелены на 2 часткі. І там у правай частцы гэтага дому жыла раней сям'я. Дзедок, ён адбудоўваў палац пасля вайны. Ён мяне калыхаў яшчэ малой. І памятаю, мне маці расказвала, што я вельмі пужалася яго барады. Вось, але ўсё роўна там нешта там ляжала ў яго на каленьках, на руках. І я думаю, што гэтыя гісторыі чуліся мною калісьці. Карацей кажучы, яны адбудоўвалі палац пасля вайны. 4 гады пасля вайны ім спатрэбілася, каб з нуля падняць палац, таму што ён быў зруйнаваны, пасля пажара там было пуста проста. І для мяне дагэтуль проста вау гісторыя. Па тыпу, людзі самі збіраліся, мне расказвалі, што там проста колышка нельга было забраць некага пэўнага, так, таму што людзі зведалі, што гэта ідзе ўсё для іх дзяцей. Яны там будуць вучыцца, яны ведаюць, у іх ёсць матывацыя. Ім трэба аднавіць школу для сваіх дзяцей, дзе ўсе будуць жыць, все будуць шчаслівы. Там, насамрэч, там нейкі пэўны Хогвартс быў для мяне, таму што там такіх файных гісторый было шмат. Хто што вучыўся, як вучыліся, што там, якія кабінеты былі. Проста ўсе так з такой любоўю адносяцца да гэтай школы, што гэта некая пэўная фантастыка. Ну і, значыць, я бачу гэты здымак. Спачатку шок, таму што я ніколі такога не бачыла, як людзі там танчаць, там талака, сабраліся таксама ўвечары, гармонь, так, і ўсе там танчаць каля гэтага разруйнаванага палаца. А потым я праз пэўны час сяджу і думаю, ну ё-маё, не праз 100 гадоў, праз 80 гадоў тое самае. Палац проста разруйнаваны, так, і мы з гэтай гармонію
люди танчаць, там просто можна было ставіць там 40 там 40 там 48 год і 2021, так. Розніцы няма, таму што там у нас музыканты прыязджалі там у звычайных беларускіх такіх строях, таксама гэтыя гэты баян там і ўсе там тусуюцца, весяляцца, і ўсе таксама пасля талакі аднаўляюць гэты палац. Адзінае, што розніца у нас у выніку. У іх атрымалася, у нас не. Гэты кейс са з'яўленнем фотаздымкаў, ён неяк цябе падштурхоўвае да дзеянняў, ну, да такіх больш актыўных дзеянняў, падзёргаць былых жыхароў, сучасных жыхароў, каб людзі дасталі свае дамашнія архівы і паказалі, што ў іх ёсць. А ведаеш, мы рабілі гэта, калі палац, ну, вела старонку палаца, рабілі, і не занадта актыўна гэта ўсё вялося. І нават у мясцовых я пытала, людзі не вельмі актыўныя. Я баюся, што мне проста наглым чынам трэба, ведаеш, прыходзіць і забіраць альбомы і казаць, што так, ну, типа, паказвайце, таму што калі вы мне не пакажаце, я не ведаю, што станецца з нашай спадчынай. Увогуле, такіх кейсаў, такіх дзіўных вельмі шмат у мяне, таму што у вёсцы ёсць шмат пытанняў там і па грабоўцу, хтосьці кажа адно, хтосьці другое, і з фотаздымкамі, з рэчамі, таксама з палаца, так, таксама шмат пытанняў, таму людзі не вельмі лёгка паддаюцца на кантакт, шчыра кажучы. Гэта не тое, каб там кожны прыйшоў і сказаў, ну, тыпу, ідзі бяры фоткі там. Мне кажуць, што у мяне нічога няма. Мне нічога няма, мне там няма чаго цікавага. Ведаеш, асабліва яшчэ, калі там цябе ведаюць, такі, блін, дастала. Кажаш і пра фотаздымкі, і пра рэчы, людзі не так актыўна ідуць на кантакт. За гэтым нешта хаваецца ўвогуле? Як ты гэта тлумачыш з пункту гледжання, не ведаю, псіхалогіі, мабыць, праз прызму гісторыі? Страх нейкі пэўны. Што забяруць? Забяруць, не ведаю, што фотаздымкі забяруць, дык вы... Хай на сабе ляжаць, толькі дайце адфоткаць, зробім з імі што-небудзь. Страх проста даць нейкія, падзяліцца, адкрыць сваю гісторыю, вось. Таму што шмат пасля вайны, сам ведаеш, што людзі проста не адкрываліся. Бачучы шматлікія такія страшныя гісторыі, проста не адкрываліся, страх гэты перадаваўся іншым, і ўсё. Гэта катастрафічна цяжка для гісторыі, таму што я цудоўна разумею, што гэтыя фотаздымкі, паланэчкі ўвогуле, не толькі палацу ўнутры, а як яна выглядала да 39-го года, яны могуць ляжаць дзесьці ў людзей, і просто на не даюць. Я не разумею, чаму. У меня быў адзін такі кейс, калі я ў палацы працавала, то мне даслалі фотаздымак аранжарэй, унутраныя фотаздымкі. І я кажу, а як я дакладна даведаюся, што гэта паланэчка, таму што, ну, ведаеце, я, блін, вам веру, я вельмі шчаслівая, што я атрымала гэты фотаздымак, па аб'ёмам там падобнае. Вось, я кажу, а сфоткайце мне, калі ласка, дзе падпісана, калі гэта з сямейнага фотоархіву, яны мне не скідваюць. Потым я кажу, слухайце, ну там, а я там бачу, што там фотаздымку ёсць іншыя нейкія цікавыя фотаздымкі. Думаю, што штосьці там некае такое цікавае ёсць. Я кажу, што можа там, калі у вас аранжарэя ёсць, так можа там і палаца штосьці ёсць. І для мяне гэта было проста катастрофай. Мне сказалі, не-не-не-не-не, ні ў якім разе. І чалавек не ішоў далей на кантакт. А потым, калі я працавала ў Нясвіжы, мне быў проста шок. Так вось лёс складваецца, што я запомніла па твары гэтага чалавека, па прозвішчы, запомніла, як ён называецца, дзе шукаць, дзе ён жыве, я ўжо ведаю дакладна. Проста добрая памяць, не злапамятная. Так, на патрэбныя рэчы. Я ведаю, дзе шукаць гэтыя фотаздымкі, проста мне трэба час дабрацца. Ну, карацей кажучы, я працую ў Нясвіжы, навагоднія там канікулы, прыязджаюць да нас шмат турыстаў, і я вяду экскурсію і бачу, што ёсць у вялікай зале піяніст грае. Я разумею, што гэта той чалавек, які скінуў мне гэтыя фотаздымкі. 100%. Ну і карацей кажучы, думаю, ну, ён тут будзе цэлы тыдзень, я ж да цябе дайду. Я ўсё, правяла экскурсію, скінула ўсіх, пабежала да яго і кажу, не буду казаць імя, распавядайце, ну, па тыпу, што там у вас ёсць? Я кажу, ну, скіньце мне фоткі, калі ласка. Я кажу, паланэчка ёсць? Ну, як бы па-нармальнаму размаўляла, я кажу, што, блін, ну, ён так ламаецца. Я бачу, што чалавек ламаецца. Как бы, ну, можа, ёсць там, ну, па дазволу толькі бацькі, то есть всё, 5-10. Ну, я кажу, слухайце, ну,
пажадайце, я вам ввогуле нікому паказваць не буду, буду захоўваць у сябе ў архіве, там распіску дам, усё, што вы жадаеце, толькі пакажыце мне гэтыя фотаздымкі. Ну я ўжо ганяюся за імі там, мне 28 год, так, ну дай бог 15 гадоў, я дакладна мару проста пабачыць, што там унутры. І ён кажа: "Ну, вось мой нумар тэлефону, там, затэлефануйце". І ўвечары ён проста не адпавядае мне на званкі. А потым я там пішу ў інстаграме. Карацей, праз пэўны час я даведваюся, што ўвогуле ён заблочыў мяне. А на гэты тыдзень я проста спытала ў сваіх калег, ён проста не прыязджае ў музей працаваць як піяніст. Ну ці гэта супадзенне, ці штосьці трапілася там, я не ведаю што, но гэта было проста вельмі вельмі дзіўна. І я такая думаю, а што там такога ў палацы можна паказаць, што вы ўсе не жадаеце паказваць унутраныя інтэр'еры. Бо там у Радзівілу таксама пытала, і мне сказалі, што у нас нічога няма. А потым іншыя людзі мне сказалі, што табе проста не хочуць паказваць. І такая, што там можна хаваць? Проста пакажыце мне хол і 2 каміна. Всё, што я хачу ад вас. Пра фотаздымкі і пра тое, што людзі з вёскі не хочуць актыўна іх паказваць, а ўвогуле ці ёсць мэта вось гэтай ідэі прасоўваць паланечку, рабіць праект, ці ёсць мэта стварыць некую супольнасць вакол паланечкі? То бок, каб, не ведаю, наладзіць так стасункі паміж людзьмі, выбудаваць нейкую такую сістэму каштоўнасцей, каб людзі ўвогуле зразумелі, што дзяліцца гэта варта, што спадчына гэта тое, што варта шанаваць, і вось каб сфарміравалася некая такая супольнасць. Не каб людзі жылі з зонай камфорта і вось першы сантыметр дзвярэй ганка, а каб гэта стала больш шырэй. Ведаеш, што гэта ж былі спробы падчас талакі, час праекта, але нічога не атрымалася. Там прыходзіў 1, 2, 3 чалавекі і ўсё. Усе астатнія проста на гэта глядзелі вельмі дзіўна. І я не разумею, чаму, але з іншага боку яны могуць не разумець мяне, і таму я думаю, што супольнасць будзе стварацца не ў паланэчцы, а дзеля паланэчкі. Таму што шмат хто любіць яе, прыязджае ў гэтыя мясціны і насалоджваецца гэтым, так? І там ты толькі патэлефануй і скажы там, ну рэальна патрэбна дапамога. Ну ўсё, зберуцца усе. Я думаю, што вось ёсць такая супольнасць у касцёле. І гэта вельмі файна, таму што калісьці нас ксёндз так трымаў, каб мы там дапамагалі касцёлу, нешта там прыходзілі граблі, ну і штосьці такое, так? А вось каб каля палацу, ну ці ўвогуле ў вёсцы, то не. А ці ёсць спланавана некая сістэмнасць працы? Альбо гэта ўсё праз, не ведаю, справу настрою? То бок, што пісаць, як пісаць, у якія накірункі развіваць? Бо ну, я ведаю гэта сам па сабе, што калі ты пачынаеш гэтую справу, то накірункаў настолькі шмат, што не ведаеш, за што ўхапіцца. Ёсць шмат інфармацыі, якая, па сутнасці, наўпроста ляжыць у інтэрнэце, ёсць тая інфармацыя, да якой трэба неяк дайсці, ну і ведаеш, дзе яна ляжыць, ведаеш яе змест больш-менш, але яе трэба атрымаць неяк. Ну і карацей, накірункаў шмат. Гэта і гісторыя, гэта і культура, у шырокім сэнсе культура, гэта этнаграфія, гэта могуць быць там, не ведаю, як прыклад палескага палына, выключна там тэкстыльныя зборы. Гэта як тое, што робіць там этнаграфічнае таварыства, гэта, не ведаю, моўная спадчына, гэта, не ведаю, гісторыі розныя, бо гісторыі людзей гэта ўвогуле тое, што не зафіксавана ні ў якіх архівах, яны наўпрост жывуць чалавека, ну, з пакалення ў пакаленне. І пытанне, ці ёсць увогуле нейкі такі план развіцця па накірунках, а калі ёсць, ці прытрымліваешся яго, калі няма, ці ёсць план яго стварыць? Ну, я скажу так, нейкі план гістарычных пастоў пэўны ёсць, ёсць план стварэнню нейкіх пэўных тэмаў для размовы, так, з людзьмі, тому што, як я ўжо казала, што трэба казаць не толькі пра гістарычную спадчыну, але спадчыну людзей менавіта, каб яны знаходзілі адзін аднаго, каб перадавалі інфармацыю, што вось тут можна знайсціся ці прыехаць там і адшукаць кагосьці з родзічаў.
Вось, пакуль на гэта трэба захоўваць сілы, а там ужо як бы як пойдзе. Можа, я думала, але часамі як бы гэта вельмі цяжка зрабіць. Нейкі план зрабіць, таксама і стварыць праз, гэтую сацыяльную сетку, праз аккаунт і насамрэч нейкую новую суполку, так, пэўную з старымі людзьмі, так, якія будуць дапамагаць там насамрэч зрабіць якую добрую працу, таму што у паланэчцы ёсць дзе прыбірацца яшчэ дакладна. Вось, штосьці такое пэўнае зрабіць. Канешне, я проста мару, каб падключыліся людзі, якія б маглі перадаваць нейкую пэўную, спадчыну, так, этнаграфічную спадчыну, размовы са сваімі бацькамі, бабулямі, дзядулямі. Вось, і я б магла гэта нейкім пэўным чынам апрацоўваць, таму што такія, выпадкі ўжо прыклады ёсць, але, хацелася б болей. Пакуль толькі такі план. І я думаю, што хацелася б матываваць людзей, насамрэч быць адкрытымі, больш адкрытымі і, распавядаць ім, што, размова з вашай бабуляй і дзядуляй гэта насамрэч для нас, для гісторыкаў, вельмі важна, для этнографаў. І важна не проста вашая размова, а яшчэ і запіс, таму што гэта ўсё вельмі хутка, сыходзіць, і людзі, і дадзеныя, інфармацыя. Вось, і што гісторыя гэта не толькі пра тое, у якім стылі будаваўся палац, так, але ўвогуле, як жыла гэта вёска, якім чынам. Вось, і вельмі хацелася б заматываваць людзей у гэтым плане. Як ты же так зазначыла, 15 год ты шукаеш фотаздымак палаца, ну то бок 15 год будзем лічыць, што цікавішся гісторыяй паланечкі, у прыватнасці палаца і паланечкі. Усё гэта твае стасункі з паланечкай, яны прайшлі вось праз гэтыя такія ступені, трансфармаваліся. Спачатку гэта такі дзіцячы інтарэс, потым пасля навуковы, далей ужо некая праца з паланечкай, а зараз гэта падзяліцца з людзьмі праз уласную такую ініцыятыву і аб'яднаць тых людзей, якіх раскідала ўвогуле жыццё, тых людзей, якія з паланечкі. І тут адпаведнае пытанне, навошта ўсё гэта? І другое пытанне, а што ўвогуле матывуе гэта рабіць? Я раскрыю велізарную таямніцу. Мы ўвогуле не адсюль. То бок мы не мясцовыя. Так тым больш пытанне, навошта? Я не ведаю, гэта нейкая пэўная энергія, якая ідзе ўнутры і ўсё. Я маё ўяўленне такое, як бы я памятаю, як там першыя разы чытала нейкія пэўныя цікавыя мемуары так пра мясцовасць. Ну, трэба папярэдзіць яшчэ тое, што я жыву на тэрыторыі былога парку, так, і я вельмі люблю чытаць кнігі. І я вельмі люблю рамантызаваць жыццё. А калі ты жывеш тут каля палаца, на тэрыторыі былога парку, яшчэ такое фантазія твая такая буйная, рамантызацыя гэтага ўсяго. Гэта проста фінішная прямая. Я кажу, можа, гэта ўсё і дае мне такое падштурхоўванне для дзейнасці. Таму што я проста уяўляю, што, напрыклад, у 18 стагоддзі дзесьці там у Эвы Фалінскай чытала, што там як святкавалі дзень народзінаў жонкі Мацея, як там балет танчыў дзесьці ў парку, як там агні ўзрываліся, там як спявалі гэта ўсё, як усе госці шлі, першая сама княгіня ідзе, ёсць і вітаюць. І я такая думаю, і гэта ў паланэчцы было. Вось гэта было 300 год таму. Так, я літаральна жыву ў гэтым месцы, можа быць, проста падала на гэтых трапінках проста, дзе гэтая пані хадзіла. Не тое, каб я там рамантызую і благаслаўляю гэтую паню, але проста, што вось гэтае такое жыццё, яно было тут, яно як бы ёсць, проста нас раскідвае час. І вось ведаю, што там Канстанцін займаўся так актыўна этнаграфіяй, так? Насамрэч ён лічыцца, для мяне ён, шчыра кажучы, ён з'яўляецца піянерам этнаграфіі.
проста, таму што ён там надрукаваў 2 кнігі пра Навагрудчыну, пісаў гэтыя слоўнікі на беларускай мове, там абрады нейкія пэўныя шукаў, як людзі жывуць, што там, якія словы, якое маюць значэнне. Так, і для мяне, ну, як бы ён адукацыйнай дзейнасцю такой канкрэтнай займаўся, велізарнай проста. Ён быў членам адукацыйнай камісіі Навагрудскага павету, адкрываў школы. І там, чытаючы Эдварда Павловіча ўрыўкі з тэксту, я разумею, што вось гэтае меркаванне пра паланечку таго часу і зараз яно абсалютна супадае. І гэта мяне так натхняла, і я бачыла, што вось яна такая, гэтая паланечка, гэта не разваленыя дамы. Гэта не тое, што мы бачым, не, па тыпу людзі, не, стоп. Паланечка зусім іншая. Вы проста, ну, вам трэба пабачыць прыгажосць гэтага месца. Я там, калі пачынаю знаходзіць нейкія пэўныя дадзеныя, інфармацыю нейкую пэўную цікавую, вось для мяне значэнне гэтага месца, яно проста ўзрастае яшчэ больш. І вось гэта галоўнае, што мяне, напэўна, натхняе. Даваць сэнс пэўным месцінам, так? Ну, па тыпу, яшчэ, напрыклад, людзі там 19 стагоддзя тут праходзіла рэстаўрацыя ў палацы, і я разумею, што людзі планавалі тут жыць. Увогуле, калі заходзіш у палац, так, ты разумееш, што тут гучала музыка, тут праводзіліся нейкія пэўныя канцэрты, балы. Страшна уяўляць яшчэ і іншыя падзеі, так? Проста страшна. Мне бывае, не ведаю. Я, напрыклад, дагэтуль не магу перажыць тое, што было ў палацы на пачатку 20-го стагоддзя. Вось гэта ўсе падзеі, якія датычацца 20-го стагоддзя, пачатак, прынамсі. Так, там войны, падзеі, рэвалюцыі якія. Калі сама сям'я мусіла пакінуць гэты палац. Я бы вельмі хацела паразмаўляць з самімі радзівіламі, вось, і спытаць, што ўвогуле іх продкі адчувалі, таму што нейкая пэўная размова, ну, мусіць быць там. Але я проста не ўяўляю, што такое было пакінуць дом на ўсё жыццё. Дзякуй, што даслухалі гэты выпуск да канца. Шчыра хацелася б, каб ідэя Каці трансфармавалася ў штосьці больш буйнае. Вёска і яе ваколіцы насычаны гісторыяй. Адпаведна, там існуе досыць багаты культурны пласт. І было б цудоўна, каб гэта ўсё сабраць у адзін праект і каб людзі ўспрымалі паланечку і яе ваколіцы больш разнастайна, а не толькі як вёска з палацам. Ну, бо гэта насамрэч так базавае такое ўспрыманне паланечкі. Так, там ёсць палац, і гэта такая дамінанта пункта гледжання спадчыны, аднак за гэтым усім хаваецца яшчэ шмат цікавостак. Наўпрост гэта патрэбна ўзняць і пра гэта патрэбна распавядаць. Ну і таксама гэтым патрэбна цікавіцца, то бок таксама патрэбна развіваць сваю турыстычную граматнасць. Калі хтосьці мае дачыненне да паланечкі ці бліжэйшых вёсак, альбо каму адгукаецца гэтая тэма, напішыце, калі ласка, Каці. Дакладна праз супольныя такія намаганні можна будзе дасягнуць большага. Усе кантакты будуць у апісанні. Нагадаю яшчэ пра падтрымку праекта «Вандра». Праект існуе выключна на вашай падтрымцы і маім энтузіязме. Таму не праходзьце міма, ды падтрымайце праект любым зручным спосабам. Усе спасылкі будуць у апісанні, а таксама на сайце праекта. Дзякуй. А каб не прапусціць наступныя эпізоды, падпішыцеся на YouTube-канал «Вандры» і на сацыяльныя сеткі праекта. Гэта Telegram, Facebook і Instagram. Усім дзякуй і, канешне, вандруем!